Трамп тэлефануе Пуціну, амерыканцы сустракаюцца з расіянамі ў Саудаўскай Аравіі, і таксама амерыканцы кансультуюцца з палякамі. Што адбываецца? Дзяржаўны пераварот у Польшчы. Што гэта ўвогуле было? Гэта падкаст пра польскую палітыку, зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Перед тым, як мы пазмаўляем пра Трампа і ўсіх этих замечательных мужчынаў, па-першае, я хочу сказаць, што я ведаю, з чаго ўсё пачалося не так. З дзяржперавароту ў Польшчы. Я распавядаў пра гэта ў навінах. З таго часу прайшло пару тыдняў, ці нават 3. Распавядзі, што ўвогуле адбывалася. У нейкі дзень проста ўся Польшча была ашарашана, так, паведамленнем пра тое, што ў Польшчы адбываецца дзяржпераварот. Людзі, асабліва тыя, хто глядзіць тэлевізію Рэпубліка, пабеглі да вокнаў, каб глядзець, дзе танкі, дзе войскі, дзе нейкія там жаўнеры, якія будуць стаяць на вуглах вуліц, і дзе так званыя каксовнікі. Вось, бо гэта быў адзін з сімваляў военнага становішча ў Польшы ў 81 годзе. Коксовнік — это вось такое вядзёрка, у які насыпалі кокс, падпалялі яго, і каб на вуліцы стаяць і грэцца. Ось, дарэчы, яшчэ з 10 гадоў таму падчас маразоў у Варшаве выстаўлялі такія коксовнікі. Слухай, дзякуй Богу, было цёпла. Так вось, усе пабеглі глядзець, і нават некаторыя пабачылі сапраўдныя танкі, якія рухаліся з накірунку ад Лідла. Вось мы зараз пакажам нашым гледачам, як гэта выглядала. Але праз пару гадзін высветлілася, што танкаў няма, войскаў няма. Нават лебедзінага возера няма ў тэлебачанні. То бок, нейкі, ведаеш, дзяржаўны пераварот, як той суслік з фільму ДМБ, так? Ты яго не бачыш, але ён нібыта ёсць. І, канешне ж, ува ўсіх адразу ўзнікла пытанне: what the fuck? Вось. І высветлілася, што цяперашні прэзес Трыбунала Канстытуцыйнага Швенчукоўскі напісаў 60 сторонак з падрабязнасцямі, як на ягоную думку выглядае дзяржаўны пераварот, дзе было падкрэслена, як пішуць у міліцэйскіх рапартах у нас на ўсходзе, дзействуе в арганізованай групе з заранее падгатовленым планам, так, Туск і кампанія здзейснілі замах стану, то бок дзяржаўны пераварот у Польшчы. Гэта была вялікая заява на Туска, дэпутатаў, жон увесь. На ўсіх дэпутатаў менавіта, канешне, вось гэта. Зразумела, кааліцыя. Дзейснай кааліцыі, на Шымана Галоўню, дарэчы, таксама. Красей, абсолютна на ўсіх, хто неяк звязаны з сённяшняй уладай. Пра што ўвогуле была гаворка? Насамрэч, гэты дзяржпераварот, які нібыта быў, але яго насамрэч не было. Гэта ўсё была і гульня Збігнева Зёбра, які вярнуўся, дарэчы, недавно у вялікую палітыку пасля цяжкай хваробы. Відавочна, ён вельмі добра сябе ўжо адчувае і вырашыў пагуляць на такіх эмоцыях. Давай нагадаем, хто гэта. Збігнев Зёбра, сябры, гэта былы міністр справядлівасці ва ўрадзе права і справядлівасці цягам 8 гадоў з 15 па 23. У дзень абвяшчэння вынікаў выбараў 23 года ён атрымаў вынікі даследаванняў і высветлілася, што ў яго рак, і ён знік з палітыкі на год. Ён лячыўся. Драматычная гісторыя. Драматычная гісторыя, так. І вось, скажем так, даслоўна месяц таму ён пачаў вяртацца. Так усё больш і больш. Відавочна, ён адчувае сябе значна лепш. Жадаем яму здароўя. Так, сябры, пакуль Збігнев Зёбра быў цяжка хворы і лячыўся ад раку, то права і справядлівасць пад шумочак, як гэта звычайна робіцца, праглынула ягоную партыю, і ён насамрэч застаўся проста адзін. А вярнуцца у палітыку ён дакладна хоча, бо гэта проста палітык, як кажуць па-польску, з крыві і косці, то бок, прыраждзённы. І ісці на пенсію ён дакладна не хоча, і ранавата яшчэ. І, скажем так, гэта дакладна быў адзін з крокаў, каб заявіць пра сябе, і заявіць пра сябе перадусім таксама права і справядлівасці, што я ўсё яшчэ стронах.
Вось. А Швенчковскі, які з'яўляецца прэзесам трыбуналу, гэта менавіта чалавек Збігнева Зёбры. Яны вельмі цесна супрацоўнічалі вельмі даўно, вось, вельмі шмат гадоў знаёмыя, і увогуле у польскай паліталогіі, у польскай журналістыцы ёсць такое паняцце, як жёбрышчы. Гэта вось людзі Збігнева Зёбра. І яны расстаўленыя тут і там у пракуратуры ў асноўным, ну, бо ён быў генеральным пракурорам, так, праз шмат гадоў. Ну і, канешне, акрамя гэтага, я падзяляю меркаванне розных журналістаў, што гэтым яны у сэнсе права і справядлівасць з'ядночана правіца ўжо пачынаюць рыхтаваць дакументы і матэрыялы на будучыя судовыя працэсы над сённяшняй кааліцыяй. Вось, ну, бо калісьці некалі ПіС вернецца да ўлады, бо гэта нармальны звычайны працэс у дэмакратычнай краіне. А сёння ў нашай спадарожніцкай рубрыцы мы вырашылі пазнаёміць вас з Плоцкам. Гэта прыгожы старажытны горад на захадзе ад Варшавы, які некалі быў гістарычнай сталіцай Мазоўша, а на стыку 11 і 12 стагоддзяў нават быў праз нейкі момант сталіцай польскай дзяржавы. А ў міжваенны перыяд ён нават насіў ганаровае званне горад-герой за сваё вялікае значэнне падчас польска-бальшавіцкай вайны. І, дарэчы, да Плоцка з Варшавы усяго 110 кіламетраў, і даехаць там можна па рэспубліканскай дарозе нумар 7. А дарога зойме ўсяго 1,5 гадзіны. Ну і, канешне, калі вы гатовыя сарвацца на аўто ў падарожжа, а у вас яшчэ няма правоў, то звяртайцеся да нашых сяброў аўташколы Дэніс Драйв. У Дэніс Драйв можна вучыцца на правы ці палепшыць свае скілы ў Варшаве ці ва ўроцтве. Усе неабходныя спасылкі і кантакты знаходзяцца ў апісанні пад гэтым відэа. А калі вы ўжо скончыце вучобу ці пацягнеце свае скілы ў нашых сяброў аўташколе Дэніс Драйв і ўжо даедзеце да Плоцка, то ў першую чаргу наведайце старажытную плоцкую базіліку, якая з'яўляецца адной з 5 найстарэйшых базілік у Польшчы, а яе будова пачалася яшчэ ў 11 стагоддзі. А асаблівую ўвагу у гэтай базіліцы варта звярнуць на дзверы, якія былі выкананыя яшчэ ў 12 стагоддзі. Пасля гэтага абавязкова наведайце старажытны замак мазоўскіх князёў, які быў збудаваны яшчэ ў 14 стагоддзі. Ды ўвогуле, Плоцк – гэта сапраўды вельмі прыгожы горад, які месціцца на самым беразе Віслы і захаваў сярэднявечны вайб, таму вы дакладна знойдзеце там шмат цікавага для сябе. І варта яшчэ дадаць, што ў Плоцку ёсць вельмі файная пляцоўка, з якой адкрываецца вельмі прыгожы від звысака на Віслу. А яе каардынаты мы дададзім у каментары пад гэтым відэа. Ну і я напрыканцы нагадаю, што гэтую рубрыку, якая дапамагае вывучаць Польшчу, разумець больш палітычны кантэкст, мы ствараем разам з аўташколай Дэніс Драйв, створанай беларусамі. У школе Дэніс Драйв у Варшаве ці ва ўроцтве можна палепшыць свае скілы ці вывучыцца на правы. Усе неабходныя спасылкі і кантакты у апісанні пад гэтым відэа. Крыху распавядзі коротка для мяне, для чалавека, які не вельмі разумеў палітыцы, ўсё ж, у чым сэнс палітычнай акцыі? Вот ты кажаш, заявіце сябе, што я нешта магу. Ну, тыпу, а што ён можа? Ну, вось зрабілі заяву. Ну, фактычна ж нічога не мяняецца. Ну, а ў чым сіла проста? У сіла ў тым, што у прокуратуры і нават у трыбунале канстытуцыйным ёсць людзі, якія яго слухаюцца. Окей. Ось, так. Што нават калі нічога рэальнага за гэтым не будзе, але вось гэта мы можам зрабіць. Але ён можа. Ось, але ён дагэтуль можа і дагэтуль мае рычагі ўплыву на сённяшнюю сітуацыю, нават нягледзячы на тое, што ўжо 1,5 гады амаль што так ён не знаходзіцца ва ўладзе. Увогуле, што яшчэ цікава было з гэтым дзяржпераваротам, што як увогуле ўзбудзілася пракуратура, бо Швенчковскі, прэзес трыбуналу, не падаў проста заяву ў пракуратуру, а ён пайшоў ножкамі і занёс яе свайму знаёмаму, намесніку генеральнага прокурора сённяшняга, які таксама з'яўляецца чалавекам Збігнева Зёбра, і той пачаў следства, нават не рэгіструючы яго ў сістэме прокуратуры. А так можна? Дык вось, і тут пачалася спрэчка ўвогуле юрыстаў, ці так можна, бо генеральная прокуратура лічыць, што кожная справа павінна атрымаць нумар, так, і павінна быць зарэгістраваная ў сістэме. Тут не было проста нічога. Вось, і гэты прокурор Островскі сказаў у інтэрв'ю, што гэта ягонае прыватнае следства. То бок ён цяпер у нас не толькі намеснік генпракурора, а яшчэ і прыватны дэтэктыў. Вось, і пачаліся допыты. На допытах ужо паспелі пабываць вельмі такія вялікія, скажем так, ужо асобы, там былыя міністры, былыя там дэпутаты і гэтак далей. І ўсё гэтыя людзі звязаныя з ПіС.
Так, конечно. Следства рушыла з капыта, як кажуць у Польшчы. Скончылася гэта амаль што толькі тым, што генеральны прокурор за парушэнне унутранага рэгламенту, то бок тое, што ён пачаў нейкае прыватнае следства, так, адстраніў ад справы прокурора Астроўскага, якому не заставалася нічога зрабіць, як просто пажаць плечамі, прачыма і сказаць, ну добра, я пайшоў. Ось, і з гэтага моманту, скажем так, увогуле гэтая сітуацыя знікла з медыапрасторы. Як хутка яна раздулася, так хутка яна здулася. Ось. Ну і гэта насамрэч усё пра дзяржпераварот. Я просто шчыра ўпэўнены, што калі ПіС некалі вернецца да ўлады, то яны яшчэ выдадуць медальку і будуць там раздаваць яе удзельнікам барацьбы з дзяржпераваротам 2025 года. Перад тым, як мы перайдзем да наступнай і галоўнай тэмы гэтага выпуска, хочу нагадаць, што гэты падкаст выходзіць толькі дзякуючы падтрымцы вас, нашыя гледачы і глядачкі на Баймі Кофі і Патрыоне. Калі вы яшчэ не падтрымліваеце, то падтрымліваць нанова можна аднаразова, можна падпісацца на рэгулярныя падпіскі. Для нас гэта вельмі важна. Нягледзячы на тое, што мы шукаем заўсёды і рэкламу ў нашай выпускі, ваша падтрымка складае значную частку таго, што мы вытрачаем потым на стварэнне гэтага падкаста. Вось, дзякую вам. І пераходзім да наступнай тэмы. Кірыл, колькі ты кніжак прачытаў за апошні год? Толькі шчыра. 0. А ты ведаеш, што на самой справе ты робіш як большасць палякаў. А ты ведаеш, што ты робіш зараз? Што падумаюць пра мяне нашы гледачы? Не, насамрэч я вельмі шмат чытаю. Просто не кнігі. Па дадзеных Нацыянальнай бібліятэцы Польшчы за 2023 год 43% палякаў чытаюць мінімум одну кнігу ў год. То бок 57 прачыталі 0 кніг. Ну, так. На жаль. Але я думаю, што мы, як беларусы Польшчы, можам крыху палепшыць статыстыку для краіны. І нам у гэтым дапаможа беларускае выдавецтва Янушкевіч, якое працуе ў Польшчы. Яно выпускае свае кнігі па-беларуску, а таксама перакладае міравыя бестселлеры на беларускую мову. Што цікава, сярод перакладу ёсць кнігі і польскіх аўтараў. У сваіх руках я трымаю кніжку «Кароль» ці «Круль» па-польску папулярнага польскага пісьменніка Шчэпана Твардаха. Дарэчы, нядаўна гэтая кніга патрапіла ў топ-5 самых найважнейшых кніг 25годдзя па версіі чытачоў газеты «Выборча». І я таксама вельмі раю гэтую кнігу. Тут можна нават пабачыць, што я крыху прачытаў, але не да канца. Гэта яскравая і брутальная гісторыя з міжваенных часоў у Польшчы. Такі польскі хросны бацька з бандыцкімі разборкамі, каханнем, палітыкай і нават міжнацыянальнымі канфліктамі. Таксама гэтая кніга вельмі выразная паказвае, якім было жыццё за 2 гады да вайны. Гэта добрая порцыя сацыяльнага, палітычнага і гістарычнага кантэкста Польшчы. Увогуле, гэтая гісторыя дазваляе вельмі добра акунуцца ў атмасферу перадваеннай Варшавы насамрэч. Спецыяльна для нашых гледачоў-глядачак выдавецтва Янушкевіч дае зніжку 15% на кнігу «Кароль» Шчэпана Твардаха, а таксама на ўвесь асартымент выдавецтва на сайце кнігука.com. Спасылка на Шчэпана Твардаха ёсць у апісанні да гэтага відэа, а промакод на зніжку зроблена 26. Окей, спачатку зраблю дысклеймер. Што? Шмат падзеяў адбываецца, все развіваецца вельмі хутка. Мы записываемся 19 лютага, калі я не памыляюсь, сёння 19 лютага? Так, сёння 19. Да, сёння 19 лютага. Магчыма, за гэты тыдзень усё зменіцца і ўсё будзе не так. Але просто каб зафіксаваць момант. Што ўжо паспела адбыцца за апошнія дні? Трамп пазваніў Пуціну, Трамп пазваніў Зеленскаму. Амерыканская дэлегацыя сустрэлася з расійскай дэлегацыяй у Саудаўскай Аравіі. Пасля гэтага, ці перад гэтым, там неяк прыкладна ў адзін час, амерыканцы, Келлах, мне падаецца, калі не памыляюсь, сустрэўся з Дудай, каб таксама неяк пракансультавацца. Дуда абвесціў, і гэта ўжо адбудзецца, калі мы запішам гэты выпуск, нараду нейкую вайсковую ў Польшчы, тыпу збіраемся, цяжка думаць. Трамп успеў нагаварыць кучу ўсяго. Паспела адбыцца мюнхенская канферэнцыя еўрапейцаў, якіх пакуль што не пускаюць да перамоваў па сканчэнні вайны. То бок адбываецца проста халера ведае што. Давай разбірацца. Так, ты маеш рацыю, насамрэч адбываецца вельмі шмат падзеяў розных. Можна сказаць, што гісторыя проста ось настолькі паскорылася, і ўсе здарэнні настолькі паскорыліся, што нават звычайнаму чалавеку сапраўды цяжка вось за гэтым сачыць.
Нават, скажем так, я таксама звычайны чалавек, але вось у сілу таго, што мы ведзем падкаст пра палітыку і ўвогуле я цікаўлюся палітыкай, як вы ведаеце, я стараюся максімальна сачыць за ўсім, што адбываецца, і ў мяне таксама ў галаве каша. Сур'ёзна. Вось, але паспрабуем у гэтым разабрацца. Давай паспрабуем. Так, насамрэч, Дональд Трамп паспеў ужо проста здзівіць і абразіць, мне здаецца, ўжо амаль што ўсіх па ўсім свеце, акрамя Владзіміра Владзіміровича Пуціна. Вось, паважліва разумееш, куды ветер дуе. З Владзімірам Владзіміровичам Пуцінам у Трампа, здаецца, адносіны вельмі добрыя. Ну, прынамсі, так усё выглядае публічна. Так, мы, канешне ж, не ведаем, як яно там не публічна. Але, як кажа Дональд Трамп, як ён сказаў даслоўна пару дзён таму, ён размаўляў з сябром Владзімірам, і сябра Владзімір Владзімірович Пуцін сказаў яму, што хоча скончыць гэтую вайну, і Трамп яму верыць, бо калі б Пуцін не хацеў скончыць гэтую вайну, то ён бы сам сказаў, канешне. Ну, гэта ж святы чалавек. Ну, да. Як можна не верыць? Вы яго вочы бачылі? Ну, гэта ж проста святая. Добра. Так вось, вернемся да Трампа. Так, Трамп, канешне, колькі ён уже? 3 тыдні, так? 4 тыдні ўжо амаль што. 4 тыдні ён прэзідэнт, і праз гэтыя 4 тыдні мы ўжо прайшлі праз столькі хваляў усяго звязанага з ім, што нават ніхто сабе, здаецца, не ўяўляў. Так? Што самае цікавае, у дадзены момант уже ўсе забыліся пра Грэнландыю, пра Панамскі канал, пра пошліны, мыта і што там яшчэ было? Пра высылку мігрантаў. Высылка мігрантаў. Уже усім шчыра вось, по барабану да лампачкі, што там уже з гэтымі мігрантамі, вы ўсе вочы звернутыя на Украіну. Але там, насамрэч, мы тут сабе жартуем, але тэма вельмі сур'ёзная. Скажем так, тое, што адбываецца, ужо шмат лікія журналісты, каментатары, да і насамрэч я з імі згодны, бо моя таксама была першая думка. Пачынаецца новы сусветны парадак. Вось, і гэта выразна бачна. То бок Амерыка, тая Амерыка, якую мы ведалі ў апошнія дзесяцігоддзі, яна ўжо перастае быць той Амерыкай. Давай, можа, крыху укрупнім. Што зараз адбываецца? Зараз ідзе падрыхтоўка быццам бы перамоваў аб сканчэнні вайны. Ёсць некалькі бакоў. Ёсць Амерыка, ёсць Расія, зразумела, ёсць асобна Украіна, якую пакуль быццам бы да перамоваў не дапускаюць. І ёсць асобна ЕС. Гэта шмат краін, але абагульнім таксама. Іх таксама, ну, ці нас ужо, раз мы ў ЕС, не пускаюць таксама да перамоваў. Была Мюнхенская канферэнцыя, падавалася, што там адбылася якая падзея, што Джей Ді Вэнс, это віцэ-прэзідэнт ЗША, выдаў моцную прамову, Еўропа ў шоку, нехта плача, пра гэта яшчэ пагаманім. Макрон збірае гэтую... Саміт, как-то urgent. Пільны саміт. Тэрміновы. Але незразумела ўсё роўна, што адбываецца. Еўрапейцы ўсё роўна не дапускаюць да перамоваў. Увогуле, скажем так, усё выглядае на тое, што Дональд Трамп вырашыў пагуляцца ў размежаванне сферы ўплыву з Расіяй. Ён кажа, і ягонае асяроддзе кажа, што гаворка ідзе пра тое, каб не дапусціць вайну ў будучыні, так? Каб вось размежавацца, дамовіцца, каб, напрыклад, Амерыка дала гаранты Расіі, што яна не будзе лезці там у некаторыя справы, якія Расію раздражняюць. Расія дае сваё чэснае-прычэснае слова піянерскае, што яна ніколі больше не будзе ні на кого нападаць і распачынаць нейкія войны. Канешне, ведаючы тысячагоддзя гісторыю Расіі, мы ўсе ахвотна верым, амерыканцы гэтай гісторыі, на жаль, не ведаюць. Вось. Паглядзім, канешне, што з гэтага выйдзе, але для Еўропы гэта выглядае даволі дрэнна. Ось, па-першае, так, Джей Ді Вэнс выступіў з гэтай прамовай, якая выглядала насамрэч як... Ёсць такое слово у польскай мове літанія. Гэта малітва, дзе пералічваюць усіх святых па чарзе. Ось. І так, і вось гэта выглядала так. Ён проста пералічваў нейкія абразы, выпады, крыўды і ўсё ў бок Еўропы. То бок і ўвогуле можна было мець такое адчуванне, што галоўная праблема для ЗША гэта не Расія і Кітай, а гэта Еўропа. Ось. Со сваімі там левацкай прапагандай і гэтак далей, так? Ось, і нападамі на традыцыйныя каштоўнасці. Гэта кажа... Свабоду слова.
Канешне, свабода слова таксама так. І гэта кажуць людзі, якія выключылі з Белага дому журналістаў, якія не хочуць называць заліў мексіканскі залівам амерыканскім. Ну, свабода слова у нас так. І на гэта Еўропа, прынамсі, спрабуе неяк рэагаваць. Але, на маю думку, атрымоўваецца даволі кепска пакуль што. Вось, таму ізноўку тут моя кепачка, што Make Europe Great Again, уся Еўропа насамрэч у дадзены момант глядзіць на сваіх лідараў і чакае ад іх нейкіх выразных, моцных дзеянняў, а не проста нейкіх бясконцых размоваў, як гэта звычайна ў Еўропе бывае. Ужо адбыўся першы саміт, вось, на які Макрон запрасіў, акрамя Францыі, канешне, яшчэ 7 краін. У тым ліку і, дарэчы, Польшчу. Так. І, гэта, канечне, таксама знакава, бо яно паказвала, што вось Макрон лічыць вось гэтыя краіны найважнейшымі ў Еўропе, найбольш уплывовымі, вось, і так далей. Канечне, там адразу пашлі абвінавачванні, дарэчы, з боку таксама Джорджыі Мелоні, вось, якая сказала, што яна была на гэтай сустрэчы, але яна сказала, што што гэта робіцца, у нас 27 краін, давайце ўсіх, вось, З гэтай сустрэчы, дарэчы, нічога не вынікала пакуль што. Там зноў былі нейкія заявы даволі агульныя, што... Ёсць агульныя заявы, але таксама ёсць інфармацыйны шум, бо нібыта ўжо казалі пра тое, што будзе 30 тысяч вайсковых военных выслана ва Ўкраіну ў якасці нейкай міратворчай місіі. Па заключэнні міра, каб яны што будзе дэмаркацыйная зона, так званая, штосьці як накшталт як Украіна, напрыклад, так. Ось, ідзе будзе стаяць там голубыя каскі, так, і будуць сачыць за тым, каб ніхто там не шпуляў туды-сюды, так. Вось, канечне, тут адразу паўстала пытанне у Польшчы. Ці наш урад сапраўды хоча выслаць і палякаў туды. Туск, канечне, кажа, што не, і што гэта ўвогуле не ўваходзіць ні ў якія планы, гэта проста немагчыма, так? Вось, і усе прадстаўнікі кааліцыі таксама, і яно не дзіўна, палякі вельмі не хочуць гэтага. Вось, і сапраўды будзе цяжка знайсці чалавека, які захоча паехаць. Па шчырасці, там з усіх краінаў быццам бы адназначна, сказала только Великобританія. Швецыя яшчэ таксама падтрымала. Вось першым былі брытанцы, потым французы сказалі, не адмаўляем такой магчымасці. Там ужо кажуць, што быццам бы яны авіяцыю пашлюць, а не пехоту, не салдатаў. Па-першае, яны і так кажуць, што яны не могуць быць пад штандартам НАТО. Што гэта не будзе місія НАТО, гэта будзе місія там просто не там ЕС там ці еўрапейская там чагосьці там, так. Вось, на мой погляд, калі ўжо выслаць нейкія такія войскі, то гэта павінна быць зроблена пад эгідай ОАН, так, то бок голубыя каскі, вось так званыя ААНовскія. Так можна па-рознаму ставіцца да гэтай арганізацыі, але гэта адзіная арганізацыя, якая пад маркай якой можна паказаць нейкі нейтралітэт вось усяго гэтага. Бо паверце мне, для расійскіх прапагандыстаў найлепшы падарунак, які ты можаш ім зрабіць, гэта паставіць вось у акопе насупраць паляка. Вось, я просто уяўляю сабе, што будзе рабіцца ў там, як іх там называць, я ўжо не памятаю, Салаўёў, там, што там, крацей, уся гэта... Вось, таму так, паглядзім, канешне. Мы на парозе чагосьці вельмі грандыёзнага і вельмі цікавага. У Варшаву ўжо адбыўся таксама візіт спецыяльнага пасланніка па справе Украіны, генерала Келага. Ён, вось, дарэчы, гэта учора, калі ўзяць пад увагу дзень здымак наш. Так, і яны размаўлялі з Дудай, пасля чаго Дуда так склікаў паседжанне Рады бяспечэнства народавага, то бок Савета бяспекі. Вось, і гэта ўвогуле чыста ягоная прерагатыва, гэта савет, які пры канцылярыі прэзідэнта. Вось, агулам гэта Савет бяспекі, гэта не нешта такое надзвычайнае, так, гэта, звычайная рэч, насамрэч. Вось, але склікаецца ён тады, калі трэба меркаваць нейкія вельмі важныя для бяспекі краіны рэчы, так. І тут, відавочна, ходзіць пра
пра справы Украіны. Вельмі верагодна, што Келах пераказаў некую інфармацыю з адміністрацыі Трампа, сабраў інфармацыю з польскага боку, завязе яе. Спачатку ён ідзе ў Кіеў, ён сёння ўжо прыехаў у Кіеў. Таксама там будуць кансультацыі з прэзідэнтам Зеленскім, пасля чаго ён паедзе назад у Вашынгтон, дзе будзе размаўляць з адміністрацыяй. А ці правільна разумееш, што Келах кансультаваўся з усіх еўрапейскіх краінаў, толькі вось з Польшай, з Дудай? Наколькі я ведаю, так. Ці кажа гэта пра нейкі асаблівы статус Польшчы? Канешне, і статус Польшчы відавочны. Па-першае, гэта найвялікшая краіна на ўсходнім флангу НАТО. Гэта краіна, якая, калі што, будзе дакладна адным з першых цэляў атаку з боку Расіі. Так? І гэта краіна, якая вельмі важны стратэгічны саюзнік ЗША. Плюс гэтая краіна, Польшча, гэта найважнейшы хаб лагістычны, транспартны. Праз Польшчу ідзе амаль што ўся дапамога Украіне. Так? То бок аэрапорт у Жэшаве, напрыклад, там бясконца просто узлетаюць ды прызямляюцца натаўскія самалёты. Там вельмі важны хаб. І так. Я просто чытаў, што ў Жэшаве нават адкрылі як это месцы бургерныя у амерыканскім стылі. Так, это амерыканскім ваенным больш спадабацца. Так, гэта звычайная з'ява ўвогуле, там, дзе з'яўляюцца амерыканскія ваенныя ў Польшчы. Дарэчы, так, цікавая тэма, бо я яшчэ так памятаю шмат гадоў таму, калі там нейкія былі ці вучэнні з амерыканцамі на тэрыторыі Польшчы, ці там нейкія яшчэ там рэчы, і прыязджала вялікая колькасць амерыканцаў, то так, палякі народ прадпрымальніцкі, і адразу былі бургеры, піца, ўсё, што хочаш, так. Таму так. Апошняя, наверное, потым Еўропы, як так адбылося, што вось Еўропа, у якой вось збоку вайна ідзе, дагэтуль быццам бы не мае плана, што з гэтым рабіць. І дагэтуль, пакуль вось G9 гэтага прамовы не было, усе такі думалі, што ўсё норм. Ну, шчыра, гэта вось адна з найвялікшых прэтэнзій ад людзей, якія вось нават еўрапейцы, якія падтрымліваюць Трампа, што Еўропа была ў летуценным сне. Насамрэч, калі пачытаць розных там, напрыклад, ваенных аналітыкаў, то выходзіць так, што бундесвер амаль што не існуе, напрыклад. Нямецкая армія. Так, нямецкая армія. Там ўсё гнілое, вось, старыя лапці і 3 жалезякі. Вось, і ўсё. І нічога няма. Ось, а цяпер, здаецца, нейкае разуменне сітуацыі пачынае даходзіць. Ось, і гэта будзе працэс, на мою думку, балезнены. У тым сэнсе, што трэба сапраўды змяніць спосаб сваіх думак. Так? Трэба нарэшце зразумець, што ў нас пад бокам вось, вялікі мядзведзь шызануты, так? Які кідаецца на ўсіх навокал. Ось, калі хочаш, каб гэты мядзведзь табе не зрабіў крыўду, то трэба набыць ружжо, так? Ось, і трымаць яго недзе там пад падушкай. Паглядзім. Першыя крокі, дарэчы, ўжо зроблены. Напрыклад, камісар Еўрапейскага саюза па фінансах, ён, дарэчы, паляк, ён абвесціў, што у Еўрасаюзе есть такая працэдура, што калі усе намагаюцца трымаць нейкую стабільнасць фінансавую, так? І калі нейкая краіна пачынае нарошчваць дэфіцыт, то ёсць працэдура надмернага дэфіцыту. Ось, і там ёсць кары адпаведныя, так і ўвогуле да краіны пачынаюць ставіцца вось так. І ўжо сказалі, што, напрыклад, ваенныя расходы, ваенныя выдаткі не будуць улічацца вось гэты дэфіцыт. Яны не будуць улічвацца. Так, то бок вось на абаронку, калі ласка, бярыце сколькі хочаце. Так? Вось ніхто вас чапаць не будзе. Украіна. Я асабіста нават з боку трампістаў не пабачыў ніякага вытлумачэння, акрамя там нейкіх вопляў і крыкаў, так, з боку такіх зусім ужо там паехаўшых людзей. Вось, ад адэкватных людзей я не пабачыў нідзе нейкага зразумення таго, што робіць Трамп у стасунку да Зеленскага. Так, бо Дональд Трамп ужо назваў Зеленскага сярэдняй паспяховасці комікам, дыктатарам, вось, які сядзіць, маючы рэйтынг 4%, вось, што не пацвярджаецца даследаваннем.
исследаваннямі на Там дадзены момант. социологи адразу выпусцілі ў яго дагэтуль рэйтынг вышэй, чым быў да пачатку вайны. Так. То бок, а ён кажа, што 4%, так? І яны разам з Уладзімірам Уладзіміровичам Пуціным хочуць, каб Украіна правяла выбары. Так? Пры гэтым у Дональда Трампа няма ніякіх прэтэнзій да Уладзіміра Уладзіміровича Пуціна, які намаляваў сабе 88%. Там сумленныя выбары былі. Там усё было сумленна. Ну, калі б было не сумленна, Пуцін бы сказаў бы Дональду по тэлефону, што ну прабач. Так? Таму трэба верыць. Канешне, яшчэ варта ўзгадаць пра патрабаванне вернуць грошы. Вось, то Трамп называе $500 мільёнаў, мільярдаў, прабачце, мільярдаў даляраў. Сёння я ўжо бачу 350 мільярдаў. Вось, красей, такі крыху рэкет, гэта пачынае нагадваць. Все гэта выглядае вельмі дзіўна, і Украіна, канешне, рэагуе даволі жорстка. Вось, Зеленскі павінен быў сёння быць у Рыядзе, але ён скасаваў свой візіт, ось, і перанёс яго на пазнейшы тэрмін. Таксама даволі жорстка выказваўся ў бок Дональда Трампа і ўвогуле ўсяго, што адбываецца. Ну і ўвогуле любых перамоваў без удзелу Украіны. Так, усе адразу пачалі ўзгадваць Мюнхенскую канферэнцыю ў 38-м годзе, калі падзялілі Чэхаславакію. Так, ось, намагаліся задобрыць Гітлера, думалі, што вайны не будзе. Нават Невіл Чэмберлен махаў там лісточкам з дамовай, прилецеўшы ў Лондон, і крычаў, што я прывёз вам мір. Так, ну, вайна пачалася вельмі хутка. Вот. Вось, таму ну, аналогіі насоўваюцца сама сабой. Мы жывём у цікавыя часы і вельмі хуткія часы. Паглядзім, што будзе далей. Ці трэба панікаваць? Вось, ведаю, што, ну, вот, на мой погляд, зараз ёсць такіх два трэка людзей, якія глядзяць навіны, намагаюцца нешта зразумець. Першы гэта, што ўсё, у Амерыцы таксама безумны дзед. Усё прапала, зараз Трамп і Пуцін нешта парішаюць, і будзе ўсё дрэнна і для Украіны, і для ўсяго рэгіёна, Еўропу зліваюць, Украіну зліваюць, дагаварнічок, як кажуць. Гэта першы трэк. Другі трэк – гэта ўсё напускное. Публічная палітыка гэта адно, то, што там адбываецца, мы не ведаем. Тыпу, Трамп не такі уж дрэнны, не ведаю, не настолькі не разумее Пуціна і Расію, не настолькі прастачок, не ведаю. Быццам бы ён стронгмен, і ён зараз все парішае все-таки. Там Украіну ніхто не здраджвае, з Еўропай будуць сябраваць. Дарэчы, пра гэта ж нешта такое казаў Дуда пасля сустрэчы з Келагам, што тыпу Еўропу не пакінуць. Амерыка застане тут свой кантынгент, бо былі навіны, што Еўропа, што быццам бы Расія і Амерыка дамаўляюцца аб тым, каб Амерыка вывела свае войскі з Еўропы. Быццам бы ён супакоіў. Але гэта таксама проста публічна. Я разумею, што мы з табой не ведаем інсайду, але вось твой погляд. Все хутчэй парішаецца, ці хутчэй мы в жопе. На мой погляд, менавіта ў Польшчы панікаваць не трэба, і у Польшчы насамрэч у адной з найлепшых у Еўропе сітуацый, нягледзячы на тое, што яна вельмі блізка да Расіі. Цікава. Ось, канечне, так, ад нас там усяго там 250 ці колькі кіламетраў да межы з Расіяй, з Беларусію і так далей. Але Польшча, пра што мы ўжо таксама шмат разоў казалі у нашым падкасці, ўжо паспела зарэагаваць і даволі добра і рашуча на тое, што адбываецца в Украіне. І гэта рэакцыя пачалася не дзень, не два таму, а пачалася некалькі гадоў таму. Нават яшчэ перад пачаткам вайны, паўнамаштабнай вайны ва Ўкраіне, палякі ўжо рабілі першыя вельмі сур'ёзныя крокі па ўзмацненню сваёй арміі. Таксама ўжо паступова павялічваліся выдаткі на абарону. Ось, і Польшча, насамрэч, гэта лідар проста па выдатках сярод НАТО, калі гаворка ідзе пра адсотак ад ВУП, выдадзены на развіццё і ўзмацненне сваёй абароны. Амаль 5% ўжо. 4,71 сотая. У гэтым годзе і ў наступным годзе, я думаю, ўжо праб'ецца 5%. Акрамя ж Келага, дарэчы, у Варшаве некалькі дзён таму быў Піт Хексет. Гэта міністр абароны новы. Ось. Это той дядя з татуажамі. Ось. Ён сустракаўся з Кушінякім Камышам, гэта міністр абароны і лідар ПСЛ. Так? Сустракаўся таксама з Анджеем Дудай.
Вось. Дарэчы, не было сустрэчы з Дональдом Тускам. Вось тут таксама ёсць адзін цікавы момант паміж імі, але пра гэта яшчэ за хвіліначку. Дык вось, вяртаючыся да Хэксета, ён па выніках сустрэчы з Кашынякім Камышам выступіў з заявай, у іх была сумесная прэс-канферэнцыя, і таксама ён пазней яшчэ апублікаваў твіты. І твіты, вось мы нават іх выведзем зараз на экран у нас тут, дзе ён выказваўся, па-першае, вельмі адэкватна, вось, што радуе і цешыць, і насамрэч вельмі добра пра Польшчу, падкрэсліў, што Польшча гэта проста вельмі важны, найважнейшы і верны саюзнік ЗША. Вось, і да такіх словаў таксама трэба прыслухоўвацца. Плюс Польшча у апошнія пару гадоў зрабіла кантракты абаронныя ў ЗША на $60 мільярдаў. Гэта шмат. Таму вось усе гэтыя фактары дзейнічаюць абсалютна на карысць Польшчы. І я ўпэўнены, што Польшчу дакладна не перасталі разглядаць вось як нейкі такі важны фарпост. Але панікаваць дакладна не трэба. Вось, трэба сачыць за тым, што адбываецца, і трымаць кулачкі, каб усё ж такі гэта ўсё скончылася, па-першае, добра для Украіны, бо тое, што добра для Украіны ў гэтай сітуацыі, яно будзе добра і для Польшчы. І для ўсёй Еўропы. І для ўсёй Еўропы дакладна таксама. На гэтым наш выпуск ўсё. Не ведаю. Мне хацелася, каб мы далі крыху пазітыва таксама. Ці зразумеласці нейкай, не ведаю, ці атрымалася ў нас. Спадзяюся, што хаця б крышачку. Ну, насамрэч, менавіта ў гэтай тэме ў дадзены момант вельмі цяжка настолькі ўсё добра раскласці па палічках, бо просто я нават, вы не паверыце, сябры, вось я едучы ў студыю, так, па дарозе, гэта трывала 20 хвілін, я прачытаў яшчэ 23 артыкулы, новыя, свеженькія, з новай інфармацыяй. То бок настолькі шмат усяго, і нават просто не хапае часу, каб гэта ўсё пераасэнсаваць і праскладваць у нейкім парадку, так? Ну і нагадаю, што гэты выпуск мы запісалі 19 лютага, магчыма, за тыдзень нешта адбылося яшчэ. Нагадаю, што пакуль вось будзе гэты час ад запісу да рэлізу, будзе гадавіна пачатку ўварвання паўнамаштабнага Расіі ва Ўкраіну. І, канешне же, падтрымліваць наш падкаст, калі ласка, лайкамі, расшарамі, каментарамі, падпіскамі на Баймі Кофі і на Патрэоне, бо гэта для нас вельмі важна. Мы працягваем выходзіць менавіта дзякуючы вашым падпіскам, вашым грошам на працу нашага падкаста. Дзякуй вам.